Алкаголь і дарога не самае лепшае спалучэнне. Пра гэта кажуць дзяржаўтаінспектары, вадзіцелі і статыстыка. І гэта адзін з напрамкаў комплексу прафілактычных мерапрыемстваў ДАІ, які праходзіць у раёне з 19 па 31 ліпеня. Ён накіраваны на папярэджванне ДТЗ па віне нецвярозых вадзіцеляў і вадзіцеляў, якія не маюць права кіравання транспартным сродкам. Нярэдкія выпадкі, калі недобрасумленны вадзіцель, які папесціў сябе спіртным, сядае за руль аўтамабіля. І такія паездкі часцяком сканчаюцца дрэнна, як для іх самих, так и для іншых удзельнікаў дорожнага руху. С участием нетрезвых водителей в текущем году совершено 3 дорожно-транспортных происшествия, в которых 1 человек погиб и 2 получили травмы. За управление транспортными средствами задержано 49 водителей, находящихся в состоянии алкогольного опьянения. Также было задержано 3 водителей за управление повторно в течение года транспортными средствами в состоянии алкогольного опьянения. Кіраванне транспартам пры адсутнасці вадзіцельскіх правоў таксама з'ява нярэдкая. А між тым за гэта пагражае штраф у памеры ад 5 до 20 базавых велічынь, за паўторнае кіраванне і зусім до 50 базавых велічынь або адміністрацыйны арышт. У рамках комплексу мерапрыемстваў ДАІ яе супрацоўнікі штодня адпраўляюцца ў рэйды, а сёння праводзяць адзіны дзень бяспекі дарожнага руху пад дэвізам «Май поспех у жыцці, але не спяшайся на дарозе». Накіраваны ён на прафілактыку дарожна-транспартных здарэнняў, звязаных з порушением хуткостного режима. С начала года в районе зарегистрировано 15 дорожно-транспортных происшествий, в которых 3 человека погибло и 17 причинены травмы различной степени тяжести. За нарушение скоростного режима предусмотрен штраф в размере до 10 базовых величин и максимальный штраф до 15 базовых величин с лишением права управления или без лишения. Также хотелось бы сказать гражданам, чтобы не были равнодушными в случае, если вы увидели водителя в состоянии алкогольного опьянения, незамедлительно сообщать по линии 102. Звяртацца можна ананімна. Адзначым, што каля 30% вадзіцеляў затрымліваецца па дадзеных грамадзян. А гэта па збяганні магчымых дарожна-транспартных здарэнняў і выратаваныя жыцці.